Каго Лукашенко просіць пацярпець? Што вядома пра галоўную трагедыю Лідзіі Ярмошынай, а таксама за што арыштавалі высокага беларускага чыноўніка? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко зноў просіць беларусаў пацярпець, толькі цяпер не дарослых, як звычайна, а малых. Сёння ён выступіў на дабрачынным дзіцячым канцэрце і адразу жа паскардзіўся дзецям на іх жа саміх. Детям хочу сказать, что думаете, что с вами легко? Ничего подобного. С вами очень трудно, но приятно, когда вы даете те результаты, на которые рассчитывают ваши учителя, преподаватели и ваши родители. Затым ён падзяліўся няхітрай жыццёвай мудрасцю. Жизнь, она всегда как матросская тельняшка. Где-то потемнее полосочка, где-то посветлее, где-то совсем темная, а где-то совсем светлая полоска. Праўда, з гэтай прамовы вынікае, што Лукашенко трохі падзабыў, як выглядае сапраўдная цяльняшка. Пасля нават перад малымі ён не ўтрымаўся ад сваёй традыцыйнай агітацыі. Спачатку ён пакрычаў дзецям слова «нада», якім прыхільнікі Лукашэнкі падтрымліваюць яго перад выбарамі, а пасля пачаў вучыць дзяцей сваёй любімай мантры, што калі цяжка, то трэба проста пацярпець. Я понимаю, что утром вы просыпаетесь, как и я когда-то, как и вот старшие ваши друзья, преподаватели, учителя. Никуда не хочется идти, погода гадкая, хочется дома остаться. Но есть такое слово, которое недавно на щит подняли – «надо». Понимаете, надо. Вот вы просыпаетесь, никуда не хотите идти, тем более учиться, но вы помните, сейчас это надо. Для того, чтобы потом было легче. Поэтому учеба – это тяжело, но надо, потому что это ваш фундамент жизни. Без этого фундамента не может быть у вас нормальной взрослой жизни. Поэтому если где-то учителя, воспитатели, родители немножко перебирают все время, учись, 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 долбают вас, потерпите. И помните, что это надо. Надо потерпеть. Загадкавая смерць сына Лідзіі Ярмошынай. Малады адвакат Аляксей Ярмошын, адзіны сын былой старшыні цэнтрвыбаркама Лідзіі Ярмошынай, памёр у 2017 годзе. Яму было 39 гадоў. Сям'і і дзяцей у Аляксея не было. Бацька яго, Дмітрый Ярмошын, жыў у Калінінградзе і адносіны з сынам амаль не падтрымліваў. Самым блізкім чалавекам у Аляксея была яго маці, ды і ён быў фактычна адзіным родным чалавекам у Лідзіі Ярмошынай. Але што канкрэтна здарылася з сынам чыноўніцы, афіцыйна не паведамлялася. Некаторыя сябры казалі пра натуральныя прычыны смерці. Маўляў, у Ярмошына былі вялікія праблемы са здароўем. Іншыя намякалі на тое, што прычынай магло стаць самагубства, бо Аляксей вельмі цяжка перажываў смерць свайго стрыечнага брата і блізкага сябра Вадзіма Капусціна, які разбіўся ў аўтакатастрофе за тыдзень да таго. Пасля гэтага Аляксея Ярмошына некалькі дзён не бачылі і пачалі шукаць толькі, калі ён не прыехаў на сустрэчу з кліентам. Але што было названа прычынай яго смерці ў афіцыйных дакументах? Аказалася, што ў базе даных памерлых, якую атрымалі кіберпартызаны, у Аляксея Ярмошына прычынай смерці стаіць загадкавы код R99, іншыя недакладна пазначаныя і неўдакладненыя прычыны смерці. Гэта значыць, што на момант ускрыцця прычына застаецца дакладна незразумелай альбо выклікае сумневы. Аналагічны код стаіць у пасведчаннях аб смерці Вітольда Ашурка і лукашэнкаўскіх міністраў Уладзіміра Макея і Аляксея Аўраменкі. Ва ўсіх тых гісторыях у грамадства засталося шмат пытанняў, а ў выпадку міністраў таксама хадзілі чуткі пра самагубствы. Арыштавалі высокага чыноўніка. Яшчэ летась Андрэй Сідарчук быў на штогадовым выступе Лукашэнкі ў Палацы Рэспублікі, а цяпер жа ён знаходзіцца за кратамі. Сідарчук доўгі час працаваў у структуры Міністэрства па падатках і зборах. Як мінімум з 2019 года ён узначальваў галоўнае ўпраўленне арганізацыі кантрольнай дзейнасці гэтага міністэрства. У кампетэнцыю гэтага ўпраўлення ўваходзіць, напрыклад, кантроль за праверкамі падатковай, аналіз метаду абыходу падатковага заканадаўства, а таксама барацьба з незаконным прадпрымальніцтвам.
адвакатам. Але ж пасля лютага 2024 года Андрэй Сідарчук раптам знік, і цяпер замест яго кантрольнае ўпраўленне ўзначальвае Тацяна Яўдасьева. Сам жа Сідарчук знайшоўся за кратамі ў чаканні суда, прычым не адзін. Разам з ім па справе праходзіць двое прадпрымальнікаў – Міхаіл Стэльмах і Марына Бабкевіч. Абое яны фінансавыя кансультанты. Стэльмах па пытаннях камерцыйнай дзейнасці і кіравання, а Бабкевіч па падаткаабкладанні. Сярод абвінавачванняў удзельнікам групы ёсць атрыманне хабару і дача хабару. Хутчэй за ўсё прадпрымальнікі давалі хабар Сідарчуку. У такім выпадку яму будзе пагражаць да 15 гадоў калоніі, буйны штраф і забарона займаць пэўныя пасады. Праваслаўны святар, які вазіў беларускіх дзяцей да расійскіх неанацыстаў, стаў фігурантам вельмі нечаканай крымінальнай справы. У раскладзе суда Аршанскага раёна з'явілася імя Олега Уладзіміровича Плаксіцкага, якога абвінавачваюць у вырабе і распаўсюдзе парнаграфічных матэрыялаў. Ініцыялы абвінавачанага супадаюць з данымі настаяцеля і штатнага іерэя двух храмаў – нараджэння Пресвятой Багародзіцы ў вёсцы Друцк Талачынскага раёна і архангела Міхаіла ў Оршы. На сайце Віцебскай епархіі паведамленні пра святара выходзяць рэгулярна. Яшчэ 2 тыдні таму ён праводзіў экскурсію ў храме для аршанскіх гімназістаў, але цяпер, падобна з такімі экскурсіямі, будзе перапынак. Упершыню іерэй Олег Плаксіцкі трапіў у скандальную гісторыю ў 2016 годзе. Тады ён разам з іншым віцебскім святаром Александром Кавалёвым удзельнічаў у арганізацыі трэніровак падлеткаў з Віцебскай вобласці ў расійскіх неанацысцкіх лагерах. Таксама ў садсетках Плаксіцкага шмат публікацый у падтрымку Расіі і расійскай агрэсіі. Судзіць мужчыну пачнуць 9 студзеня. Перад навагоднімі святамі да дзяцей адпраўляецца не толькі Лукашенка, але і яго чыноўнікі. Цяпер для некаторых з іх зладзілі паказушны футбол у ваўкавыскім дзіцячым доме. Проста ў пінжаках на матч выйшлі прэм'ер-міністр Галоўчанка, губернатар Гродзенскай вобласці Каранік і памочнік Лукашэнкі па Гродзеншчыне Караеў, які быў міністрам унутраных спраў падчас пратэстаў 2020 года. Пасля футбола Галоўчанка падарыў выхаванцам дзіцячага дома футбольныя мячы. Жорсткі прысуд па шакуючай справе. 36-гадовы жыхар Мазырскага раёна фактычна забіў пажылых суседзяў за $30. На пачатку года ён пазычыў гэтыя грошы ў жанчыны і пасля, калі яго папрасілі вярнуць доўг, ён спачатку пабіў пенсіянерку, а пасля і яе мужа, а затым абрабаваў і падпаліў іх дом. Пазней экспертыза паказала, што няшчасная жанчына памерла на месцы ад атрыманых траўмаў, а яе муж загінуў ад атручання чадным газам. Забойцу ў выніку знайшлі і затрымалі, а цяпер Гомельскі абласны суд даў яму пажыццёвае зняволенне ў калоніі асаблівага рэжыму. Трагедыя адбылася ў Кобрыне. Там двое мужчын 33 і 40 гадоў прыйшлі ў адкрыты цір, каб прыстраляць новенькую пнеўматычную вінтоўку. Аднак падчас стральбы 40-гадовы мужчына выпадкова параніў свайго знаёмага, і ён памёр ад атрыманых траўмаў. Цяпер гэтай справай займаюцца следчыя, і папярэдняя версія такая. Гэта была памылка самога загінулага, бо ён даручыў прыстрэлку вінтоўкі свайму менш дасведчанаму сябру, але пры гэтым сам парушыў правілы бяспекі, застаўшыся на лініі агню. Праўда, на сябра крыміналку ўсё ж завялі. За прычыненне смерці па неасцярожнасці яму пагражае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Дзікая гісторыя з Мінска. Там 37-гадовы мужчына, які меў праблемы з алкаголем, жыў са сваёй пажылой маці. Аднойчы раніцай, калі яна пачала выгаворваць прэтэнзіі сыну, мужчына ударыў яе ножом і пайшоў у іншы пакой гуляцца ў камп'ютар. Увечары адбыўся працяг размовы, якая скончылася тым, што сын папросту збіў сваю родную маці. У выніку жанчына засталася ляжаць на падлозе, пасля чаго мужчына прыкрыў маці коўдрай і пайшоў спаць. Пазней ён тлумачыў следчым, што нібыта падумаў, што яна заснула, але жанчына памерла. Раніцай гэта зразумеў і яе сын. Ён выклікаў медыкаў, а тыя міліцыю. Цяпер мужчына знаходзіцца ў СІЗА, і яму пагражае да 15 гадоў калоніі за забойства. Унікальныя фотаздымкі. Партал «Зеркало» сабраў фота амерыканскай даследчыцы і падарожніцы Луізы Арнер-Бойд. Яна ў 1934 годзе некалькі месяцаў фатаграфавала тэрыторыю заходняй Беларусіі. У гэтай падборцы ёсць здымкі са слонімскага рынка.
Вось так 90 гадоў таму выглядаў гандаль ягадамі. Прадавачкі сядзелі проста на зямлі. А вось вясковец, які прадае курыцу, прычым звярніце ўвагу, што мужчына стаіць у добрых ботах, а яго патэнцыйная кліентка басанож. Вось гэта своеасаблівы прылавак гандляра кошыкамі. На гэтым фота жанчына прадае ці то буракі, ці то бульбу, а вось агульная панарама рынка. Цікава таксама, што амерыканская даследчыца прыводзіць і цэны на рынку. Агуркі каштавалі 30 грошаў за 60 штук, капуста 5 грошаў за штуку, буракі 5 грошаў за кілаграм, а каляровая капуста ад 20 до 30 грошаў за штуку. Для разумення, тут маюцца на ўвазе польскія грошы, бо тады Слонім быў пад польскай уладай. Наша любімая рубрыка без каментарыяў, ці як прыхільнікі Лукашэнкі спяваюць пад фанеру чарговы хіт у яго падтрымку. Карацей, глядзіце самі. Весь мир этот строить, нам его создавать. Зажигать в небе звезды, добротой украшать. Надо делать свой выбор, здесь, сегодня, сейчас. Белорусы, мы сила, время выбрало нас. Это надо мне, это надо тебе, это надо стране, это надо всей земле. Так должно быть везде, так должно быть всегда. Если видишь добрые дела, сразу говори да. Это надо мне, это надо тебе, это надо стране, это надо всей земле. Так должно быть везде, так должно быть всегда. Если видишь добрые дела, сразу говори да. Видишь добрые дела, сразу говори да. Пайшоў пакурыць і нарабіў бяды. У Маладзечанскім раёне работнік фермы выйшаў на перакуры, ці то не затушыў недакурак, ці яшчэ нешта, але ў выніку пачаўся вялікі пажар. У агні згарэлі 7 цялятаў, 26 домікаў для жывёлаў і 3 рулоны саломы. Крыміналку на гораработніка заводзіць не сталі, але ж абавязалі кампенсаваць шкоду. Цяпер мужчыну прыйдзецца сплаціць амаль 3000 беларускіх рублёў за той перакур. 18гадовы беларус Дзяніс Лазавік перамог зорнага шахматыста Магнуса Карласена. Адбылося гэта на чэмпіянаце свету па рапідзе, які праходзіў у Нью-Йорку. Рапід гэта, умоўна кажучы, хуткія шахматы, дзе партыя доўжыцца кароткі абмежаваны час. Цяпер турнір яшчэ не скончаны, але Лазавік пакуль што на 33-м месцы, а Карласен на 80-м. Незвычайныя аўтобусы запусцілі ў Гомелі. У навагодні перыяд там ездзіць такі святочны грамадскі транспарт. Аўтобусы амаль цалкам упрыгожаныя рознакаляровымі лямпачкамі, а кіроўца там працуе ў касцюме Дзеда Мароза. Людзям падабаецца, але ж ёсць нюанс. Нядаўна за такія ж упрыгожванні даішнікі штрафавалі кіроўцаў легкавікоў. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.